Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, мне прыемна зноўку бачыць у нашай студыі. Я по-ранейшаму назову так, як я звычайна называў, тому что можа штосьці змянілася, дададзім да наступнай нашай сустрэчы, але у любым выпадку кіраўніца аддзела прававой дапамогі Цэнтра беларускай салідарнасці Вольга Добровольская у нас у студыі. Прывітанне, спадарня Вольга. Добрый дзень, Зміцер, вельмі прыемна да вас прыходзіць. Спадарня Вольга, наколькі ўсё ж таки актуальна, не актуальна по-ранейшаму называць вас кіраўніцай аддзела прававой дапамогі ЦБС? Де юре яшчэ так, але, на жаль, фактычна ўжо не. Аддзел не працуе ад 15 траўня, і таму, пэўна, ужо можна казаць, што я былая кіраўніца, бо майго аддзелу у Цэнтры беларускай салідарнасці ўжо няма. Вось пакуль што такая сітуацыя. Давайте мы зараз паглыбімся трошку у гісторыю і ЦБС і аддзела прававой дапамогі, тому что трэба просто, каб патлумачыць людзям важнасць гэтай ўсёй сітуацыі, трошку зазірнуць у гісторыю. Але перш чым мы гэта зробім, я хацеў бы ўсё ж таки звярнуцца да нашых слухачоў і гледачоў. У нас ёсць там спасылачка на Цэнтр беларускай салідарнасці, дакладней на збор, які ладзіць Цэнтр беларускай салідарнасці для таго, каб была магчымасць працягваць сваю дзейнасць. Таму што, нягледзячы на тое, што аддзел, які ўзначальвае Вольга, я спадзяюся, часова не працуе, але ЦБС працягвае працаваць, і яму патрэбна вашая падтрымка. Чаму мы зараз будзем тлумачыць? Ну, дарэчы, тут ёсць таксама падтрымка збор на дзейнасць Байсола, каманды Байсола. Калі ласка, падтрымайце, калі для вас ёсць такая магчымасць. Итак, Вольга, калі быў створаны ЦБС, з якой нагоды і чаму ўзнікла патрэба, неабходнасць у стварэння ў ім, у этом ЦБСе, аддзела прававой дапамогі? ЦБС быў створаны ў 2020 годзе пасля пачатку пратэстаў. Перш за ўсё сфокусаваліся мы на дапамозе гуманітарнай і юрыдычнай. Вось ужо мінула 5 амаль гадоў, калі мы працавалі і працавалі ў вельмі інтэнсіўным такім высокім тэмпе. Больш за 70 тысячаў кансультацый мы правялі для грамадзян Беларусі, якія з'яўляюцца рэпрэсаванымі актывістамі, ці палітычнымі, ці грамадзянскімі, але таксама надавалі прававую дапамогу бясплатную. Ольга, вы вот як сапраўдны там юрыст ці адвакат адразу пачынаеце фактамі, а нам же тут трэба, вот ведаеце, такой трошечку дзесьці можа быць такой мастацкасці, вот як у кнізе ўсё развіваецца. Чаму ўзнікла патрэба? Ну вот пратэсты, і беларусы пачалі вымушана прыязджаць у Польшчу, у Варшаву. Якія праблемы? Вот чаму? Вот што змусіла вас сказаць, так, вот без нас, без вот гэтага аддзела беларусы, якія зараз прыехалі ў Варшаву, не справяцца з чым? Вот чаму ўзнікла патрэба? Ну, перш за ўсё, калі вы памятаеце, у 2020 годзе гэта быў час ковіду, і нельга было перасякаць межы з іншымі краінамі. З'явіліся пытанні атрымання гуманітарных візаў, але таксама перасячэнне мяжы ў Польшчу. Гэта была вялікая праблема, таму беларусы, якія прыязджалі, ці хацелі прыехаць, яны маглі атрымоўваць ці не маглі гуманітарныя візы, ці былі праблемы ў іх пры перасячэнні мяжы, і галоўнае пытанне, якое яны задавалі, калі ўжо былі ў Польшчы ці ў іншых краінах еўразвязу, што нам рабіць далей, як нам, ці мы можам працаваць, ці мы можам легалізаваць сваё перабыванне ў Польшчы, што нам рабіць, да каго звяртацца. І вось ЦБС гэта быў такі першы цэнтр, першая кропка, куды прыходзілі людзі. У 2020 годзе я яшчэ працавала ў іншай арганізацыі, прыходзіла пасля працы кансультаваць людзей. Гэта былі пытанні датычныя міжнароднай абароны, гэта былі пытанні датычныя гуманітарных візаў. І тады пачалася таксама вялікая справа адвакацыі правоў беларусаў. Перш за ўсё гэта была магчымасць
працы па гуманітарных візах, бо перадусім польскае права гэтага ввогуле не перадугледжвала, і таму мы з офісам Светланы Ціханаўскай вельмі шмат працавалі, мы пісалі для іх рэкамендацыі, перадавалі да офісу Светланы, якая далей перадавала у польскія ўлады. Таму вельмі шмат было пытанняў вырашана. Перш за ўсё, гэта магчымасць прыезду да Польшы, так, выратавацца ад рэпрэсіяў, ад турмы, пасля магчымасць, што мы будзем рабіць далей, ці можам мы застацца ў Польшчы, і калі так, ці можам мы працаваць, куды ісці і што рабіць. Вось гэтымі пытаннямі першапачаткова займаўся ЦБС. Ірына Рахоўская піша: прывітанне, Ірына, вельмі прыемна бачыць Вольгу. Наколькі я ведаю, Вольга і яе калегі не толькі дапамагалі з юрыдычнымі пытаннямі, часам тыя, хто звяртаўся па дапамогу, не мелі падставовых рэчаў і ведаў. Дзякуй вам. Ну, сапраўды, гэта сітуацыя, калі ты прыязджаеш, а ты не рыхтаваўся да гэтага вымушанага пераезду, ты не вывучаў нейкую там юрыдычную, прававую базу, не збіраў чамадан адмыслова, ты схапіў тое, што паспеў схапіць, і прыехаў. І вот людзі прыходзяць к вам. Ну, давайте с 20-м годам, ковід, яшчэ 21-й таксама ён захапіў, але потым людзі прыязджаюць, і ну, ужо ковіда няма, ужо как бы ёсць прасцей прыехаць. Гэтыя пытанні адпалі, але якія далей пачалі ўзнікаць пытанні? Першапачаткова людзі казалі, што нам трэба гэтай гуманітарнай візы, каб адпачыць, і мы вярнемся ў Беларусь. На жаль, так не сталася. Людзі не вярнуліся ў Беларусь. Шмат хто патрапіў у турму альбо выйшаў з турмы і выязджаў, эвакуаваўся у Польшчу. І таму першапачаткова гэта былі пытанні медычнага характару, то бок на мяне вельмі паўплывала справа Андрэя Стаповіча, які быў адным з першых нашых кліентаў, які проста прыйшоў у Польшчу і патрабаваў рознай дапамогі. Гэта былі і дапамога з жыллём, і медычная дапамога, і псіхалагічная дапамога, і у тым ліку юрыдычная дапамога. То бок мы з Андрэем і Алесей Пажытак мы хадзілі, вадзілі яго усюды, а таксама, ну вось, як кажа Ірына, мы асабіста знаёмыя з Ірынай, вялікі дзякуй за добрыя словы. Ну, былі пытанні, калі прыходзіў чалавек і казаў, што я галодны, я не еў некалькі дзён, там я спаў недзе там на вакзале ці дзесьці яшчэ, і мы даставалі там сыр ці нейкі хлеб. Алеся Пажытак таксама набывала для людзей там нейкі кебаб ці нейкія іншыя рэчы за ўласныя грошы, каб проста падтрымаць гэтых людзей, бо яны часта прыходзілі проста таму, што не мелі куды ісці, бо ЦБС быў такім трошкі месцам, куды ішлі людзі, калі яны былі ў патрэбе. Прыйшоў момант, калі людзі зразумелі, ну, некаторыя, праўда, адразу разумелі, што трэба нешта рабіць, бо дакументы, і ўзнікла пытанне падачы дакументаў на міжнародную абарону, там, ці вот якім чынам ввогуле што рабіць, якімі дакументамі займець. Раскажыце вось пра гэтую, таму што я ведаю, што вельмі шмат менавіта на гэтую працу было высілкаў кінута. Перадусім пісаліся матэрыялы, падручнікі, мы рабілі і відэо. Нават апошнім часам кліентка пажартавала, што мы ўжо зрабілі матэрыялаў пра міжнародную абарону усялякіх, і ў песенным выглядзе, і ў матэрыялах, каб чыталі людзі. Таксама мы праводзілі індывідуальныя кансультацыі, то бок людзі прыходзілі да нас у офіс, і мы распавядалі ўсё пра гэтую працэдуру. Калі чалавек патрабаваў ці не чуў сябе бяспечна, мы таксама рабілі суправаджэнне, то бок ішлі з гэтым чалавекам да памежнай службы, падавалі такую заяву. Таксама на пачатку 2020 года яшчэ не было такой адказаў на пытання, так званай анкеты, то бок у працэдуры яшчэ быў допыт, і мы ішлі з гэтым чалавекам на допыт, то бок 4 гадзіны праходзілі, дапамагалі яму праходзіць гэты допыт, і таксама людзі тады маглі атрымаць міжнародную абарону. Ну, пачаткова гэта было сотні, зараз гэта тысячы людзей, якія звярталіся да нас па дапамогу з пытаннямі падачы заяўкі на міжнародную абарону.
Ну сапраўды, і я прыгадываю наши з вами размовы, калі вы прыходзілі толькі там до нас на эфир в 23-м, здаецца, годзе, пачалі мы тут больш актыўна інфармаваць пра дзейнасць ЦБС, і вы тады ўжо казалі: не чакайце, не зацягвайце справу, ідзіце, падавайцеся на міжнародную абарону. Нават калі у вас нібыта ўсё ў парадку з дакументамі, нібыта калі у вас пашпарт беларускі яшчэ на 10-15 гадоў наперад, ідзіце і падавайце. Чаму? Это было прачуванне, што вот этой перамогі, якую мы ўсе чакалі там са дня на дзень, яшчэ доўга не будзе, ці што ж? Чым вы кіраваліся? Кіравалася сваім вопытам, бо я ўжо 10 год практыкуючы юрыст у міграцыйным і бежанскім праве, і я разумею, што лепш паклапаціцца пра сваё перабыванне і тут мець стабільнасць і бяспеку, і заўсёды можна вярнуцца ў Беларусь. То бок мы ж не кажам, што людзі, якія атрымалі міжнародную абарону, яны не могуць вярнуцца ў Беларусь, калі штосьці зменіцца. Але зараз тыя людзі, якія атрымалі ці статус уцекача, ці дадатковую абарону, ўжо могуць атрымліваць пастаянны від на жыхарства. То бок чуць сябе ў бяспецы, мець статусы такія доўгатэрміновыя. А ёсць людзі, на жаль, якія толькі зараз паклапаціліся пра пытанне свайго перабывання. Ну і гэта вельмі цяжка, бо, напрыклад, хтосьці ўжо перабывае без дакументаў, хтосьці не мае беларускага пашпарту. І гэта вялікія пытанні, вельмі важныя, якія мы вырашалі ў Цэнтры беларускай салідарнасці. Вот люди выказываюць вам сваю падтрымку. Міч піша: добрый дзень, дзякуй за вашу працу, можа была б магчымасць перафарматаваць вашу дзейнасць, каб зрабіць ее больш камерцыйнай. Максим дадае: вітаю, вы мне вельмі дапамаглі ў першы месяц жыцця ў Польшчы, спадзяюся, што у вас усё будзе добра і вы адновіце юрыдычныя кансультацыі. Вот такія словы падтрымкі. Але мы до гэтага яшчэ вернемся. Я просто хацеў бы яшчэ прайсціся па тых этапах, якія што рабіў нават не ЦБС, а вот конкретно аддзел правовой дапамогі, які ўзначальвала Вольга. Дарэчы, а хто працаваў у аддзеле? Адкуль людзі браліся? Потому что я нават бачыў, што быў паляк там, ну я конкретно сутыкаўся. Я шукала, я магу ганарыцца тым, што наш аддзел вельмі якасную і прафесійную дапамогу аказваў. У нас працавалі альбо спецыялісты, а юрыдычныя кансультацыі надавалі юрысты, якія маюць польскую адукацыю. У нас у аддзеле працавалі 2 адвакаткі, адна з паходжаннем з Украіны, другая полька, таксама рад сапраўны, гэта амаль той статус, але трошкі іншы. То бок таксама можна назваць яго адвакатам. Паляк, які яшчэ не вельмі добра размаўляў па-расейску, калі да нас прыйшоў, але вучыўся. Таксама юрысты, якія маюць вышэйшую адукацыю і скончылі, напрыклад, ВНУ у Польшчы і з'яўляюцца магістрамі права. І усе з мяне жартавалі, што я, пэўна, знайшла юрыстаў, якія валодаюць расейскай мовай, па ўсёй Польшы шукала, і гэта сапраўды так. Вельмі доўга я шукала юрыстаў, каб яны былі і мелі высокія кваліфікацыі, але таксама валодалі мовамі. І адна з нашых юрыстак, напрыклад, працавала у нас з паморскага ваяводства, але яна вельмі класна і працавала з намі амаль 4 гады. Вось зараз, на жаль, скончыла з намі гэтую працу. Але ну вось гэта быў вельмі класны досвед працы у сапраўды міжнародным такім аддзеле, але мы вельмі адзін аднаго любілі, а таксама любілі нашу працу. Я думаю, што лічылі, што гэта такая наша місія, незалежна ад таго, ці хтосьці паляк, ці украінец, ці Беларусь, але ну дапамога людзям у патрэбе была вось нашай першапачатковай місіяй. Ну, я не ведаю сапраўды, ці так было, што Вольга збірала каманду сваю па ўсёй Польшчы, але наколькі я ведаю, праблемамі беларусаў яна займалася не толькі у Варшаве, но але фактычна па ўсёй Польшчы.
потому что я ведаю что былі моманты калі беларусы з іншых воеводстваў з іншых гарадоў скардзіліся і прыязджалі до вас по дапамогу тому что не могуць вельмі доўга атрымаць тую ж самую там часовую карту побыта там іншыя документы гэта сапраўды так то есть вы былі такая агульнапольская структура сапраўды да нас звярталіся людзі за ўсёй Польшы, але таксама з усяго свету беларусы. У нас ёсць бенефіцыары з Мексікі, з Аргентыны, з Грузіі, з Арменіі. На нас звяртаюцца беларусы, звярталіся беларусы з усяго свету. Мы дапамагалі, напрыклад, атрымаць візу ці атрымаць нейкія дакументы ў Польшу, але таксама мы дапамагалі ў пытаннях дэпартацыі ці экстрадыцыі, якая на жаль адбывалася ў розных краінах. Таксама мы дапамагалі людзям прыязджаць і падаваць заяўкі пра міжнародную абарону нават напрыклад пры пераездзе ў Польшу да нас звярталіся людзі і якія знаходзяцца ў Беларусі і тыя якія знаходзяцца ва ўкраіне і хочуць прыехаць. Таксама мы дапамагалі і валанцёрам палка Каліноўскага, то бок мы вельмі шырока аказвалі сваю дапамогу ўвесь час. Я ведаю что былі у вас там ледзь там не бойкі с ужондам Вроцлава, да? Так, гэта наша частка адвакацыі. Мы вельмі шмат пісалі і скаргаў, таксама вось зараз вельмі шмат мы в управленні ЦБС абмярковваем, што нам зрабіць, каб трошки пацягнуць гэту яшчэ магчымасць адвакаваць правы беларусаў у Польшчы, каб гэты накірунак яшчэ застаўся, бо я з'яўляюся і яшчэ уваходжу ў групу працоўную пры МУС, і 6 чэрвеня будзе адбывацца паседжанне, якое будзе тычыцца акурат міжнароднай абароны, інтэграцыі. Я вельмі хачу, каб беларусаў голас быў пачуты і каб праблемы былі прадстаўлены. Мы вельмі шмат займаліся адвакацыяй, то бок мы і абаранялі правы беларусаў, якія легалізуюцца і хочуць атрымаць від на жыхарства, але вельмі доўга чакаюць. Мы таксама прыеднаваліся да разбіральніцтв судовых, і вось таксама гэта пытанне застаецца, што зараз рабіць, бо мы як праваабарончая арганізацыя маглі прыеднавацца да судовага ці адміністрацыйнага разбіральніцтва і баранілі перад судом ці ў органах таксама правы беларусаў. Ёсць у нас справы, калі беларусаў, напрыклад, хочуць вярнуць у Літву, але мы за іх змагаемся. І вось гэта такая вялікая частка таксама нашай працы, прадстаўленне інтарэсаў, барацьба за правы. Мы вельмі б не хацелі, каб яна знікла зараз, бо гэта не пытанне не толькі ў індывідуальных кансультацыях для людзей, але таксама у агульнай сітуацыі беларусаў у Польшчы. Калі вы згодныя з тым, што ўсё ж таки не мусіць спыняць сваю дзейнасць не толькі аддзел прававой дапамогі, але і сам цэнтр беларускай салідарнасці і людзі з гэтага цэнтру, з гэтага аддзела, тая ж самая Вольга, па-за межамі нават вось гэтага цэнтра, а у тых структурах, дзе яна зараз, камісіях, якіх яна зараз бярэ удзел і адстойвае, адвакатуе правы беларусаў. Калі ласка, ёсць збор на я зараз вось адкрыю просто, каб можна было лепей паглядзець, збор на патрэбы цэнтра беларускай салідарнасці. Вось, калі ласачка, можна зайсці сюды, заданаціць, падтрымаць такім чынам цэнтр беларускай салідарнасці. Ну і дарэчы, калі ёсць у вас такая магчымасць, то і цэнтр беларускай салідарнасці і Байсол, каманду Байсола, якое таксама патрабуе падтрымкі для працы, калі ласка, ну, да вашай увагі, калі ёсць такая магчымасць. Але давайте, может быть, больш канкрэтна пра вось гэтую, як правильно сказать, групу камісію пры Міністэрстве ўнутраных справаў Польшчы. Я ведаю, што колькі яна, 2 гады яна працавала. Гэтая група па справах грамадзян Беларусі, яна працавала 2 гады. З беларускага боку уваходзілі ў яе і я,
і Крысціна Ріхтер з офісу Светланы Ціханаўскай. Вельмі ганаруся гэтай нашай працай і дзякую Крысціне, што яна мяне запрасіла, і офісе Светланы Ціханаўскай, што яны далі магчымасць нам такую групу утварыць. У рамках гэтай групы былі распрацованы перш за ўсё магчымасць атрымання гуманітарных відах на жыхарства, каб даць магчымасць беларусам, якія прыехалі ў Польшчу, трошачкі адпачыць, не займацца яшчэ пытаннем легалізацыі сваёй, а толькі ва ўпрошчанай працэдуры атрымаць на 3 гады від на жыхарства. Гэта была вельмі класная магчымасць, каб яшчэ трошки падумаць, што мы хочам зрабіць далей, так? А таксама магчымасць атрымання польскага праязнога дакумента для ўсіх беларусаў, якія маюць віды на жыхарства. Вось зараз мы будзем акурат зараз мы будзем змагацца яшчэ за гэтае пытанне, бо зараз пастанаўленне міністра дазваляе беларусам з відамі на жыхарства часовымі толькі да 30 чэрвеня гэтага года атрымліваць польскія праязныя дакументы. І вось пытанне будзе, як дагрукацца да міністра, каб ён таксама падоўжыў гэта пастанаўленне. Таксама думаю, што вельмі важна гэта тое, што нам удалося выпрацаваць такія магчымасці, каб польскі праязны дакумент выдаваўся бясплатна, бо так стандартна ён каштуе 350 злотых, і кожны год трэба гэта часам для беларусаў, якія згубілі ўсё ў Беларусі і прыехалі ў Польшчу, не маюць нічога, вельмі вялікі можа быць выдатак, таму мы хацелі працягнуць, каб яшчэ была такая магчымасць атрымліваць яго бясплатна і далей. Я вот ввогуле гэтую сітуацыю не разумею. То есть, наколькі я ведаю, ўсё ж таки сабекошт гэтага дакумента, ён нават больше, чым 350 злотых. Больш за 700 злотых. І ўсё адно, ну дык чаму яго не зрабіць на 3 гады? Навошта ўсё адно ідуць, мало того, што гэтыя бюрократычныя справы, гэта нагрузка на людзей, якія працуюць у установах, што выдаюць гэтыя пашпарты. Плюс ўсё адно гэта траты лішнія. Навошта? Што перашкаджае? Думаю, што перашкаджае, як заўсёды, палітычная воля. Ужо міністр, віцэ-міністр Мацей Душчык абяцаў нават афіцыйна у лісце, што ўжо распрацоўваецца гэта пытанне, але вельмі доўга ўжо распрацоўваецца. На жаль, група наша перастала існець пасля выбараў у Польшчы парламенцкіх. Зараз вось утварылася новая група, якую узначальвае акурат кампетэнтны віцэ-міністр Мацей Душчык, але размаўляем мы вельмі шмат у гэтай групе, і далей там у нас ёсць план гэтых размоваў і паседжанняў. Мы вельмі шмат размаўляем ввогуле пра стратэгію міграцыйную Польшчы, бо яны, польскія ўлады, вельмі хочуць змяніць усю міграцыйную стратэгію, і спрашчэнняў не будзе, вельмі цяжка. Чамусьці ёсць падазрэнне, што не ў лепшы для беларусаў бок. На жаль, так. Таму яшчэ вельмі цяжка зараз працаваць і прадстаўляць інтарэсы беларусаў, але дзякуючы ёсць згода і офісу Светланы Ціханаўскай, і яе дарадцы Лявона Марозава, які таксама вельмі падтрымлівае як мяне асабіста і мой накірунак адвакацыі, але таксама вельмі падтрымлівае ЦБС і вельмі шмат укладае працы ў гэты накірунак тут у Польшчы. Таму мы працягнем, пастараемся працягнуць з свайго баку гэтую працу па адвакацыі, але гэта зараз непроста. Ну да, на жаль, не просто, тому что ва ўсім свеце, ва ўсёй Еўропе ускладняюцца, больш жорсткімі становятся міграцыйныя правілы, законы, і, на жаль, гэта такі тренд агульны. Польшча яшчэ у лепшым выпадку, калі параўноўваць з іншымі, тым не менш, да, не вельмі добры такі тренд, скажем так. Вольга, але ўсё ж таки так вот подводзячы вынік гэтай працы. Я разумею, што калі казаць пра, скажем, вашу дапамогу, вашу адвакацкую, юрыдычную, кансультацыйную, што датычна атрымання там дакументаў, праязных, там міжнароднай абароны, карты побыта, тут у вас ўсё ў парадку. То есть вы как бы адпрацавалі і
тут можна толькі пералічваць, колькі, дзякуючы вам, людзей змаглі вырашыць гэтыя свае пытанні. А калі браць вот такія больш глобальныя пытанні адвакацыі беларусаў правоў, ці ёсць сапраўды поспехі, ці атрымалася прымусіць мясцовыя ўжонды там Вроцлава ці яшчэ дзе-нибудь все ж таки прыспешваць справы, не разглядаць іх па 6 гадоў, там умоўна кажучы, хаця былі і такія, здаецца, выпадкі, там ці скажем зрушыць з месца нейкае беларускае пытанне у гэтай працоўнай групе, каб яна потым дайшло да дэпутатаў сейму хваліў, каб это ўжо законапраект, ну то есть вот такое вот. Ёсць чым хваліцца? Ці тут сапраўды упіралася ўсё ў нейкую палітычную волю, бюракратыю, біліся і... Ёсць чым хваліцца. Перш за ўсё пацягнулі мы трошкі пытанне вось гэтых доўгіх працэдураў, бо гэта трошкі цяжкае пытанне, але я пастараюся проста апавесці пра гэта, бо Польша знаходзіцца ў еўразвязе. І польскі суд, у адміністрацыйны нават, не апошняя інстанцыя, у якую мы звяртаемся. Ёсць таксама еўрапейскія суды, і вось пасля нашай скаргі ў суд у Глівіцах, суд гэты задаў пытанне еўрапейскаму суду, ці сапраўды польскія ўлады могуць так доўга разглядаць справы легалізацыйныя, ці сапраўды гэта паводле закону. І зараз вось мы чакаем, калі адкажа нам суд еўрапейскі. Ну, гэта вельмі цяжкае пытанне, трэба разумець вельмі ж сістэму еўрапейскага права, але, напрыклад, калі я напісала пра гэта на LinkedIn сярод калегаў, юрыстаў ці адвакатаў, для іх яны казалі, што гэта лепшая навіна за увесь дзень, бо ёсць магчымасць, калі еўрапейскі суд скажа, што так нельга разглядаць доўга гэтыя справы, то польскія ўлады будуць вымушаныя змяніць гэтую сістэму, але таксама польскія суды будуць вымушаныя накладаць штрафы, накладаць кары на ўпраўленне. Таму вось гэта для нас вельмі вялікі поспех, гэта вельмі доўгая была праца, вельмі шмат было подана скаргаў, але вось суд у Глівіцах, мы яго вельмі любім зараз. Вельмі адважны суддзя. Што казаць пра таксама такія поспехі? Зараз ёсць праект закона, які дазволіць беларусам, якія маюць міжнародную абарону, ці статус уцекача, ці дадатковую абарону, не звяртацца да беларускіх уладах пра гэтую даведку, што ў іх няма крымінальнай крымінальных у мінулым. І гэта было вялікае пытанне, асабліва для лекараў, для людзей, якія іншаземцаў, беларусаў, якія працуюць з дзецьмі, але таксама для іншых. Вось зараз мы будзем таксама стараемся, каб гэта увайшло ў закон, і гэта вельмі спросіць магчымасці беларусаў працягваць сваю прафесію, такіх як лекары, напрыклад, у Польшчы. Што яшчэ адбывалася? Вельмі шмат было розных справаў, вельмі шмат у індывідуальных справах, ці ў судзе, ці у іншых справаў нам удалося зрабіць, але вось такія галоўныя, то бок магчымасці для ўсіх іншаземцаў, не толькі для беларусаў апошнім часам. Ольга, вот мне цікава, ўсё ж такі, калі браць вось гэтую практыку, вашу працу менавіта у ЦБС, у аддзеле прававой дапамогі, вот за гэты перыяд і вот у гэтым накірунку, вот за гэтыя амаль 5 гадоў, так. 4 з паловай. 4 гады і 9 месяцаў. Да, за гэты час была нейкая сітуацыя, справа, увогуле нешта такое, што вот как бы урэзалася ў памяць так, што вы будете пастаянна гэта памятаць, что типа, такое, што у любой канатацыі, ці станоўчая, ці негатыўная, ці проста яскравая, вот ёсць такая сітуацыя, ці такая падзея? Былі некалькі справаў. Перш за ўсё, гэта справы, якія былі звязаны з экстрадыцыяй. І
гэта людзі, якіх нам удалося адбіць, якія трапілі ў турму ў іншых краінах еўразвязу, але ўдавалася іх адбіць, каб яны змаглі выйсці з турмы. Напрыклад, ва Угоршчыне была такая справа, калі чалавек правёў амаль што 8 месяцаў у турме паводле палітычнага пераследу з Беларусі, а зараз ужо атрымаў міжнародную абарону і знаходзіцца ў Польшчы ў бяспецы. Таксама адна з маіх апошніх справаў, якую была кліентка, якая не магла вярнуцца з Грузіі, на жаль. Яна выехала і не магла вярнуцца, і Міністэрства замежных справаў не хацела даваць візу, а нават жанчына мела від на жыхарства ў Польшчы, але не мела карты, таму не магла вярнуцца. І вось яе асабіста сустракала на Шапена, і мы складалі заяву пра міжнародную абарону, і вось зараз 2 тыдні таму яна атрымала міжнародную абарону, і мы вельмі радыя, што для мяне гэта справа была вельмі такая асабістая нават, бо я вельмі люблю коцікаў, а ў яе застаўся коцік у кватэры, і вось яна распавядала, што калі яна вярнулася, яе амаль месяц не было у Польшчы, і як усцешыўся коцік, калі яна павярнулася да яго. То бок такія справы сапраўды жыццёвыя, калі атрымалася чымсьці дапамагчы, каб чалавек просто часам здавалася б у такой няпростай сітуацыі чамусьці патрапіў, і часам нават гэта не яго віна, чаму ён патрапіў у такую сітуацыю, а віна сістэмы, якая недасканалая, канешне, але вось некалькі такіх справаў, іх было вельмі шмат, так праўда, і справы, калі людзі атрымліваюць і статус уцекача, і людзі, якія грамадзянства потым атрымліваюць, і людзі, якія змаглі, напрыклад, ажаніцца са сваёй палавінкай, якія вельмі хацелі, а не маглі, і трэба было, напрыклад, у суд ісці, каб ім дазволілі гэта зрабіць. Таксама на мой асабісты шлюб прыходзілі мае кліенты, я не ведала, гэта было некалькі год таму, але яны проста прыйшлі, каб выказаць падзяку, і мне было вельмі прыемна, таму што з кожным кліентам амаль мы пасябравалі і маем вельмі добрыя адносіны. То бок гэта не проста праца была, как прафесія, гэта было штосьці большае для нас заўсёды. Вось бачыце, Вольга пералічвала, мы-то прывыклі такія браць агульныя, самыя галоўныя нейкія такія накірункі, як дапамога і суправаджэнне ў атрыманні міжнароднай абароны, некая адвакацыя правоў, адстойванне карты побыта, але тут, оказывается, было шмат і іншае. Напрыклад, той же самы шлюбы, дапамагчы людзям пабрацца шлюбам, дэпартацыя, дапамога ў гэтай сітуацыі. Я нават зараз скажу вам яшчэ одну сітуацыю, дзе без Цэнтра беларускай салідарнасці і без Вольгі не абышлося, хаця здавалася б, калі на пачатку 24-го года раптоўна стварыліся вялізныя чэргі каля міграцыйнай службы на Табаровай, дзе з'явіліся нават такія, умоўна кажучы, як іх назваць правільна, не знаю, перекупы ці хто яны чаргу стварылі, которые прапаноўвалі свае паслугі, каб па чарзе прасунуць цябе бліжэй, правесці і гэтак далей. Карацей кажучы, немагчыма было падаць дакументы просто на Табаровай. І Вольга узялася разбірацца з гэтымі тым, што там рабілася каля гэтага ўжонду. Але я вельмі і тады казала, і зараз кажу, што не ідзіце ва ўжонд, то бок вы можаце пайсці, але перш за ўсё ёсць права напісаць ліст, каб вызначылі дзень, час, калі прыйсці. Гэта вельмі важна, напрыклад, для сям'і з дзецьмі. Бо калі прыйсці на Табарову, напрыклад, у Варшаве, ва ўпраўленне па справах іншаземцаў, і там чакаць некалькі гадзінаў, яшчэ, можа, могуць не прыняць гэтую заяву, то бок лепш напісаць ліст, каб прыйсці. І вось, на жаль, гэтыя, як не ведаем, як іх назваць, яны не ведалі пра гэтыя магчымасці, і мы пачалі масава дасылаць лісты, і чарга знікла.
І зараз пытанне ў тым, што можна прыйсці на табарову і скласці такую заяву. То бок не трэба біцца з пасярэднікамі, не трэба змагацца з імі, проста ёсць іншыя магчымасці падаваць заявы. Таксама ёсць магчымасці пайсці ў кожную памежную службу і падаць такую заяву пра нададзенне міжнароднай абароны. То бок не только табаровай мы едины. Ну, у любым выпадку, бачыце, нават у такой сітуацыі людзі ішлі у цэнтр беларускай салідарнасці і казалі: да што ж такое робіцца, да дапамажыце вы, таму што больш не ведаем, куды ісці, да каго звяртацца. Ольга, яшчэ адзін момант хацеў бы з вами абмеркаваць. Вы не адзін раз сёння агучылі такую назву «Офіс Святланы Ціханаўскай». Так. Но памятаю, што былі у вас моманты, калі вы, скажем так, у пэўных ну не цёрках, ну там, скажем так, недаразуменні былі паміж вами офісам, там і іншымі структурамі. Гэтага не можна так назваць, просто не была до конца такая сціслая супраца па пытаннях грамадзян Беларусі. То бок офіс мог рабіць штосьці сваё, сустракацца, прапанаваць, а мы рабілі штосьці сваё. Гэта было вельмі дрэнны падыход, каб хтосьці казаў адное, хтосьці казаў іншае, і для мяне было важна, каб была вельмі такая сціслая супраца, каб мы казалі адным голасам. Атрымалася выправіць? Атрымалася. Не ведаю, Зміцер, ці дзякуючы вам, ці дзякуючы вельмі добры контакт у нас з Лявоным Марозавым, які і прыслухаюцца, і таксама вельмі шмат робіць ад офісу для беларусаў у Польшчы. Добра, давайте вернемся ўжо да прыкладу таго пытання, які задаваў Міч з нагоды таго, што ці магчыма перафарматаваць вашу дзейнасць, каб зрабіць ее больш камерцыйнай. Але наколькі раптоўна ўзнікла сітуацыя, праблема з фінансаваннем? Гэта не была раптоўная сітуацыя. Апошнія 5 месяцаў мы былі ў цяжкім вельмі становішчы фінансавым, і толькі дзякуючы падтрымцы беларусаў, дзякуючы бізнесу беларускаму, нам удалося пратрымацца яшчэ 5 месяцаў. Гэта была такая сітуацыя, калі у нас былі абавязкі, таму што мы з'яўляемся юрыдычным аддзелам, і, напрыклад, мы мелі працоўныя дамовы з усімі працаўнікамі. У нас, як у працадаўцаў, ёсць свае абавязкі. Таксама абавязкі плаціць падаткі ці плаціць ЗУС. А гэта вельмі вялікія кошты, як людзі, якія працуюць ці вядуць дзейнасць у Польшчы, ведаюць, якія гэта кошты, што гэта амаль 60% ад заробкаў гэтага чалавека. Таксама у нас ёсць вялікі офіс і кошты з гэтага офісу. Таму давай просто удакладнім, что вялікі офіс это не значит, что вот там Вольга шыкуе ў вялікім кабінеце з канзелябрамі, і яе каманда таксама мае кожны вялікі кабінет з скуранымі канапамі. Размова ідзе пра памяшканне, дзе ёсць там школкі беларускіх дзяцей, дзе розныя гурткі, розныя актыўнасці, дзе вельмі шмат усяго робіцца апроч прававой дапамогі. Канешне, я кажу, для мяне гэта вялікі офіс, то бок, можа, такі, як у Еўрарада, ёсць месца да працы. Канешне ж, гэта не такія вялікія, як маюць іншыя арганізацыі, але гэта офіс, у якім ёсць некалькі арганізацыяў таксама, ёсць студыя, была школка Цэнтра беларускай салідарнасці, дзе было больш, я нават не ведаю, можа, за 300 дзетак адначасова вучыліся кожны дзень пасля 5, але таксама ў выходныя. І таксама быў аддзел прававой дапамогі, які займаў там 3 пакоі ў гэтым офісе, але гэта ўсё кошты, якія збіраліся 5 месяцаў, і таму гэта было вельмі цяжкае для нас рашэнне, асабліва для мяне асабіста, бо працаўнікі, якіх я вельмі любіла, і думаю, што ніколі б не звольніла і ніколі б не развіталася з імі. Для мяне асабіста было рашэнне аб закрыцці майго аддзелу, развітацца з працаўнікамі, якія са мной былі побач у вельмі складаныя моманты жыцця,
і мы падтрымлівалі адзін аднаго, некаторыя з іх працавалі з намі 3-4 гады. Ну гэта было для мяне вельмі цяжкім рашэннем, але таксама і для маіх працаўнікоў, якія ну просто са слезамі на вачыма выходзілі, і вось гэта адбылося гвалтоўна, таму што таксама у іх ёсць магчымасць браць адпачынак, і таксама яны страцілі працу і зараз мусяць шукаць гэтую працу. Ну вось для нас асабіста нават было гэта вельмі складаным рашэннем, як для праўлення, так і для мяне асабіста. Вольга, вось вы кажаце про тое, што людзі падтрымлівалі. Дарэчы, да гэтага часу ёсць магчымасць ўсё ж таки падтрымаць цэнтр беларускай салідарнасці, таму што да, прававы аддзел пакуль што не працуе, але цэнтр беларускай салідарнасці працягвае працу, а гэта десяткі, калі не сотні дзяцей, якія прыходзяць туды і атрымліваюць адукацыю, дзе вучаць і беларускую, і польскую, англійскую мову, вучацца маляваць, тэатральнаму мастацтву, на гітары іграць, там да чаго там толькі не робяць. Таму падтрымайце, калі ласка, спасылачка ёсць тут у нас у каментатарскай. І падтрымлівалі людзі, падтрымліваў бізнес, як вы кажаце, а дэмсілы. Ну, ёсць ж у іх там фонды, нам пастаянна расказваюць про тое, што а вот мы стварылі фонд, а вот там гэта краіна, туды там столькі-то там сотен накінула, а вот туды там столькі-то мільёнаў. Ну, няўжо ж нельга на ініцыятывы неяк вот знайсці грошы? Я адкажу на гэта пытанне так. Мы звярталіся да ўсіх і да кожнага. Мы звярталіся і да донараў, і да розных арганізацыяў, і атрымалі дзесяткі адмоваў. Апошняя адмова ад донара польскага, мы атрымалі яе акурат 8 траўня. Таму мы вельмі шмат напісалі праектаў, мы звярталіся ўсюды. Быць можа, яны не думалі, што сітуацыя такая сур'ёзная, і мы сапраўды закрыемся, бо ну, здавалася б, як ЦБС можа закрыцца, так? Бо лічылася, што гэта вельмі вялікая і моцная арганізацыя, такая партнер міністэрства. Але, на жаль, ну, не атрымалася. І быў нават выпадак, калі у нас адключылася інфалінія, таму што мы не маглі за яе заплаціць адразу. Вось, і людзі пісалі, што я не магу датэлефанавацца, я тэлефаную 30 минут, там хвіліны, і ніхто не адказвае. Как вы маглі? Так, але ну, вельмі хутка удалося яе аднавіць, але, ну, напрыклад, гэта таксама вялікія кошты, каб гэта інфалінія працавала, і людзі маглі адказваць на тэлефон. То бок, іх збіралася столькі, што, на жаль, мы не маглі іх пакрываць. Слухайте, ну здавалася б, вы партнёрская арганізацыя того ж самого Міністэрства ўнутраных спраў Польшчы. Вы можете дзесьці спрачацца, на вы в прынцыпе робіце разам з імі тую працу, якую трэба рабіць у гэтым накірунку от менавіта міграцыйным і не толькі міграцыйным. Ну здавалася б, ну змаглі бы знайсці яны там нейкія сумы, каб падтрымаць з бюджэту міністэрства? На жаль, не. На жаль, не. Я, калі напісала там у сябе ў соцсетках і на Фейсбуку, і на LinkedIn, нават мяне пісалі з акружной палаты юрысконсультаў, і пісаў мне прэзідэнт галоўнай палаты юрысконсультаў, бо мы таксама з ім партнёры, мы таксама з імі гэта абмяркоўвалі, але вельмі шмат зараз праваабарончых арганізацый знаходзяцца ў такой сітуацыі, і польскія, і беларускія, і, на жаль, ну, пэўна, донары еўрапейскія яшчэ не перафармавалі сваю працу на праваабарончай арганізацыі. Мы гэта бачым. І высокі камісар па правах бежанцаў звольніў, калі я не памыляюся, амаль 60% працаўнікоў, бо яны таксама мне пісалі, што гэта для іх вялікая страта. І таксама асацыяцыя прававой інтэрвенцыі, стоварышэнне інтэрвенцыі правнай знаходзіцца вельмі ў цяжкім стане. І польскі форум міграцыйны знаходзіцца ў вельмі цяжкім стане. То бок кожная арганізацыя, ці то польская, ці то беларуская, яны змяншаюць колькасць дапамогі. Ну, але мы, на жаль, вось 5 месяцаў змагаліся, але больш не змаглі. А вось сапраўды дадаць нейкі момант камерцыйнасці немагчыма, таму што я ведаю
пэўныя там не структуры, арганізацыі, ну того ж самага Алеся Михалевича, які в прынцыпе займаецца бізнесам на гэтым накірунку адвакацыі, дапамогі, але дзякуючы гэтаму справы беларусаў, якім патрэбна пэўная дапамога, яны робяць бясплатна, дапамагаюць ім. Можа быць, і тут вам што-нибудь такое? Для мяне вельмі важна было, каб уся дапамога для беларусаў была бясплатная, бо мы нават сведчылі дапамогу не для ўсіх беларусаў, але толькі для актывістаў палітычных і грамадскіх. І гэта для мяне было прынцыповае пытанне, з якім я прыходзіла ў ЦБС. Бо я ўжо казала пра то, што нашы юрысты вельмі выкваліфікаваныя асобы, амаль усе вядуць сваю ўласную юрыдычную практыку, па-за межамі ЦБС, але у ЦБС я хацела, каб гэта была дапамога акурат бясплатная, каб чалавек, які не мае магчымасці заплаціць, прыйшоў і такую дапамогу мог атрымаць. Для мяне вось гэта пытанне было ўсё ж такі прынцыповае. Ну тут сапраўды, да, вось, і гэта в прынцыпе адказ на пытанне. Я тут у каментарах пару дзён таму, калі пайшла інфармацыя пра закрыццё аддзела прававой дапамогі, чытаў такое: ой, ну а што, яны, вот я звяртаўся і яны мяне адшылі і не сталі мне дапамагаць. А хто ты? Ну вот я вот как бы просто тут прыехаў на працу гастарбайтарам. То есть было конкретное падзяленне, кому оказывается дапамога, кому не, і можа быть нават па якіх пытаннях. Так, гэта пытанні датычныя былі міграцыйнага і бежанскага права, але таксама сямейнага права, то бок пытанні такія гуманітарнага характару. Мы не дапамагалі, як адкрыць бізнес ці там зарабіць грашэй, мы дапамагалі ў пытаннях такія асноўных у жыцці чалавека, каб чуць сябе бяспечна, каб легальна перабываць ці працаваць. Пытанне датычнае правоў чалавека. Вось, таму такая дапамога, яна не можа быць камерцыйная, гэта гуманітарная дапамога. Я лічу, што донары ці іншыя людзі, якія хацелі б, каб такая дапамога працягвалася, ну, яна мусіць быць бясплатнай. Вельмі шмат у нас былі грамадскіх актывістаў ці палітычных, якія не мелі б чым заплаціць. Але таксама гэта і былыя вязні палітычныя, якія выходзяць, і што мы ім будзем казаць: ну а вы заплаціце нам за гэта. Не, так быць не павінна. Правы чалавека і справы, якія тычацца гэтай сферы, павінна быць гэта бясплатная дапамога. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову, але на завяршэнне я яшчэ раз звяртаюся да вас. Калі ласка, у нас у каментатарскай ёсць збор на Цэнтр беларускай салідарнасці. У любым выпадку мы вельмі просім, каб вы падтрымалі Цэнтр беларускай салідарнасці, а калі падтрымка будзе сапраўды шырокая, то, можа быць, і аддзел прававой дапамогі зможа аднавіць сваю працу, каб ізноўку працягваць дапамагаць беларусам, найперш тым, каму патрэбна гэта юрыдычная дапамога і у каго ёсць падставы і палітычны пераслед, таму што такіх людзей па-ранейшаму дастаткова. Так, гэта правда. Таму дзякуй вялікі, і дзякуй вялікі перадусім для тых, хто нас падтрымліваў. Гэта было вельмі шмат асобаў, і пісалі да мяне асабістыя паведамленні, і пісалі і каментавалі. Таму дзякуй вялікі за падтрымку. Гэта вельмі складанае рашэнне для нас саміх ва ўпраўленні Цэнтра беларускай салідарнасці, але мы пастараемся працягнуць кірунак адвакацыі, каб голас беларусаў быў у Польшчы пачуты. Ну, ужо за гэта дзякуй у любым выпадку. Ну, я спадзяюся, што тыя беларусы, якія працягваюць у выніку пераследа выязджаць з Беларусі і якім патрэбна будуць дапамога, ўсё ж такі гэтую дапамогу знойдуць, калі пакуль што не ў Цэнтры беларускай салідарнасці, то, можа быць, у іншых структурах, якія, на шчасце, яшчэ працягваюць працаваць, дзейнічаць і аказваць такую дапамогу, хоць і стала апошнім часам менш, на вялікі жаль. Тым не менш, яшчэ раз, падтрымлівайце у салідарнасці наша агульная сіла. Ну, а калі мы кажам пра Цэнтр беларускай салідарнасці, то тым больш.
Так что дзякуй вялікі. Я нагадаю, что у нас у эфиры была кіраўніца. Я не хочу адмаўляцца ад гэтага ўсё ж таки статусу ці назвы кіраўніца аддзела прававой дапамогі Цэнтра беларускай салідарнасці Вольга Добравольская. Дзякуй вялікі, Вольга. Дзякуй вялікі.